Недзе под колючими кустами ажын ляжыць маленькае каралеўства фей і эльфаў. Усе яго жыхары вельмі маленькія. Я бен эльф. А я принцесса Холли. Полетели, давайте гулять. Почекай! Маленькае каралеўства Бена і Холі. Сённяшнія прыгоды пачаліся ў вялікім эльфавым дрэве. Гульні ды забаўкі. Гэта мой асаблівы рэцэпт кексаў. Бяром муку, мёд, малако, шакалад і яблык. Смакота. А зараз дадамо яйка. Круто! Трэба перамяшаць. Добра. Плюх, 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 пляск, пляск. Напэўна, Холі. Здорово, Бен. Здорово, Холі. А я дапамагаю гатаваць кексы. О, а можна і мне? Феі вельмі добра гатуюць. Вядома, прынцэса Холі, будзеш перамешваць. Гэта маё улюбёнае. Плюхаць і пляскаць цеста для кексаў. Лепш больш мяшаць і менш расплюхваць, калі ласка. Плюх, плюх, пляск, пляск, пляск. Холі, паспрабуй ты памяшаць. Добра, спадарыня эльф. Вельмі спраўна перамешваеш, Холі. Трэба цеста трохі больш пляскаць. А цяпер разальём цеста па формачках. Выглядае вельмі смачна. А можна цяпер пакаштаваць? Прабач, Бен, але спачатку іх трэба запячы. А можа, запячом іх чарамі? Гэта эльфавы кексы. Яны гатуюцца без магіі. Але з магіяй будзе шмат хутчэй. Я вам пакажу. Не, дзякуй, Холі. Помні, што эльфы не чаруюць. А мы эльфы. Кексы ўжо гатовыя? Яны нават не пачалі запякацца. Оу. А можа, Холі ўсё ж паспрабуе пачараваць? Я думаю, што будзе лепей, калі вы пойдзеце трохі пагуляцца на вуліцы. Як будзе гатова, я вас паклічу. Во, а гэта абавязкова? Проста прыдумайце сабе вясёлую гульню. Нешта мне сёння не хочацца гуляць. Смеху варта. Вы так любіце гульні. Павесяліцеся. Вось бы кексы запякаліся не так доўга. Я згодны. Думаю, што ўсё ж варта паспрабаваць пагуляць. Ладно, давай у даганялкі. Люблю даганялкі. Добра. Але не махляваць. Ніякай магіі. Добра. Ты водзіш. А вось і не дагоніш. Не дагоніш. Ты бегаеш захутка. Нічога не зробіш. Эльфы вельмі добра бегаюць. А я эльф. Гэта несправядліва. Феі не могуць бегаць так хутка, як эльфы. Добра, буду бегчы на адной назе. А вось і не дагоніш. Усё адно ты захуткі. Добра, буду проста стаять. Папаўся. Моя чарга. А вось і не дагоніш. А вось і даганю. Не дагоніш. Не дагоніш.
Гэта махлярства! Мы дамаўляліся без чараў! А я і не чарую, толькі махаю сваімі крыльцамі. Гэта несправядліва! Эльфы не маюць крылаў! Я да цябе не дацягнуся! Ну, добра. Я не буду лятаць. Папалася! Пагуляймо ў што іншае. Ага, у хованкі. Добра, будзем гуляць у хованкі. Ура! Абажаю хованкі. Але лятаць нельга. Ладно, лятаць не буду. 1, 2, 3. І не падглядаць. Добра. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І я йду шукати. А Бен добре сховався. Не тут. І не тут так само. Бен, дай зачепку. Коли ласка. Вельмі холодна. Яшчэ халадней. Цяплей. Горача. Гарачэй, гарачэй! Знайшла. Вой, тут нікого нема. Холодна бы лёд. Гэта надта нудна. Мне ёсць чым заняць свой час. А вось і я Знайшла. добра схаваўся. Так, Холі. Ну, думаю, няблага. Эльфы заўжды добра хаваюцца. А я эльф. А зараз хаваюся я. Але помні, не махляваць, нельга лятаць і ўсё такое. Не лятаць. Абяцаю. 1, 2, 3. Я ні за што не знайду добрае месца ў час. Бен прасіў не лятаць, але не прасіў не чараваць. Як лічыш, палачка? Можа, крышачку пачаруем? Не, палачка. Я пэўная, што Бен не супраць. Абракадзізелі бі, мяне нябачнаю зрабі. Усё, я іду шукаць. Холодно, як самы-самы холодны лёд. Холоднее, чым у полярных мядзведзяў. Ага, цяпер ясна. Табе лепш здацца? Ты ніколі мяне не адшукаеш. Цікава, дзе Холі можа быць? Можа, яна ўвогуле не на палянцы? Як усё кепска. Холі схавалася надта добра. Мне яе не адшукаць. Папалася! Оу, як ты мяне знайшоў? Я нябачная. Оу, не нябачная. Чары зніклі. Чары. Ой, я зусім крышачку пачаравала. Ну, зрэшты, пагуляем у што іншае. Абяцаю больш ані лятаць, ані чараваць. Добра, давай гуляць у... Бен! Холі! Дзеці! Кексы гатовыя! Спадарыня эльф, а нам абавязкова ісці? Можна нам яшчэ адну гульню? Вось нечаканка. А мне здавалася, што адна прынцэса і адзін эльф лічаць гульні нуднымі. Але, мама, мы зусім не паспелі пагуляць. А ты казала, што кексы будуць пячыся доўга. Яны вельмі доўга пякліся. Няўжо? Проста, калі вам весела, час прамінае імгненна. Так заўсёды. Хочаце кексаў? Так, калі ласка.
Так смачно. Ага, смакота. Найлепшыя кексы на свеце. Гаспадарыня эльф нават не карысталася чарамі. Дзякуй, Холі. Думаю, гэта проста ты так добра перамяшала. Показать тебе фокус? Давай. Я зараблю, каб кекс знік. Як? Здаецца, эльфы не чаруюць. Назірай пільна. Та-дам! Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц, ваўчанятка Магдалена, Мирон Володин. Аўтар перакладу Ксенія Капіца. Рэдактар тэксту Леў Глушыцкі.